Пінская вёска мокрая Дуброва. Яшчэ 5 гадоў таму аб тым, што тут некалі адбылася сапраўдная гераічная падзея, ведалі толькі гісторыкі і некаторыя краязнаўцы з ліку захопленых гісторыяй Першай сусветнай вайны. Між тым, неверагодны ўчынак звычайнай рускай сястры міласэрнасці Рымы Івановай заслугоўваў увагі з боку шырокай грамадскасці. Рима же была далеко от родины, но она говорила со словами «Боже, спаси Россию». Хотя находилась за 1000 километров от своего родного Ставрополья. И она же на фронт просилась неоднократно. Она переодевалась в мужскую одежду, потом уже ее брат забрал с собой служить. За 9 месяцаў 21-гадовая дзяўчына вынесла на сабе з перадавой каля 600 параненых салдат. Але сапраўдным подзвігам стаў удзел у апошнім для яе баі 9 верасня 1915 года. Калі рота, дзе служыла руская медсястра, страціла ўсіх афіцэраў, менавіта Іванова разам з салдатамі кінулася ў атаку на немцаў, у якой атрымала смяротнае раненне. За гэты ўчынак яна была ўзнагароджана ордэнам святога Георгія 4-й ступені, пасмяротна. І да гэтага і пасля ніводная жанчына ў расійскай імперыі не была ўдастоена такой высокай узнагароды. Абнародаваць гісторыю подзвігу праз амаль 100 гадоў вырашылі ў гістарычна-патрыятычным клубе «Пошук». Мы уже это начали дело раскручивать, и вот возродилась идея, значит, увековечить имя этой героини, в общем-то, установить вот этот памятный знак именно на месте гибели, там, где она погибла. Мемарыяльны знак стаў вынікам агульных намаганняў пошукавікоў, гісторыкаў, уладаў. Усталявалі яго каля дарогі ў людным месцы. Кветкі і жалобныя вянкі сюды прыносяць двойчы ў год. У верасні, у дзень пахавання Рымы Івановай, і ў маі, калі ўвесь сусвет адзначае дзень медсястры. Сёлета гэты дзень яшчэ і супаў з 200-годдзям заснавальніцы першай у свеце службы міласэрнасці. З гэтай нагоды памятнае месца наведалі прадстаўнікі таварыства Чырвонага крыжа. Вот мы сегодня собрали своих медсестер, которые работают у нас в нашей системе, и мы приехали. В это непростое время, конечно, мы в основном не остались в стороне. Мы очень много помогаем защитными средствами. Снабдили защитными средствами наш территориальный центр, наш интернат Пинковицкий. Завтра мы повезем защитные маски, системы и комбинезоны врачам и медперсоналу у Жабчыцкі психоінтэрнат. Сёння на Піншчыне больш за 100 пярвічак Чырвонага крыжа. У абавязкі сясцёр міласэрнасці ўваходзіць не толькі догляд і дапамога тым, хто ў гэтым мае патрэбу. Чакаюць ад іх найперш міласэрнасці і спачування, а ў перыяд хуткага масавага распаўсюджвання каронавірусу яшчэ і мужнасці, і стойкасці духу, той самай, якую ў свой час, але перад іншым ворагам праявіла святая Рыма. Тацяна Будгусаім, Людмила Салдзіна, Александр Дьяченко, телерадиокомпания «Брест».